добры, я ўсё падрыхтавала. Сёння буду гульні матуляй. Прыпынюся. Салют, Яночка. Добрый вечер, Бусик. І колькі ж можна цябе чакаць? О, прабачце, трошкі затрымаўся. Але ў мяне важная справа. Якая такая справа? Мы дамовіліся, што ўвечары разам пагуляем. Ну, глядзі, глядзі, якія цацкі прыгожыя. Я ўжо даўно падрыхтавала. Не, Яночка, давай адкладзем тваю гульню на іншы раз. Як? Буслік, ну што ты такое гаворыш? Мы ж дамовіліся. Мне няма калі, Яночка. Я пабег. Не, ну вы бачылі. Мне няма калі. Я пабег. Яночка, а давай разам пойдзем. І куды, Буслік? Ты вельмі загадкавы сёння. Ну, растлумач мне ўсё па парадку. Добра. Яночка. Ну? Там снег выпаў. Хіба я не бачыла такі пухнатенькі, чыстенькі, бялюткі. Ага, ён выпаў ад дрэўца, зямля мёрзнуць пад ім. Ну чаму ты так вырашыў? А як жа, на вуліцы нават у цёплай шапцы шаліку холадна, а ў дрэўцу ні шапкі, ні рукавічак, нічога няма. Ой-ой-ой, праўда, як я пра гэта не падумала. Чаго тады мы час марнуем? Пайшлі! Ага, толькі... Ян, ты ідзеш ці не? Нам трэба ўзяць мяцёлкі. Навошта? Каб мы хутчэй маглі снег з дрэва ўшчысціць. Правільна, давай возьмем. Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Ой, а дзе ж мае кветачкі з калыханкі? Ой, здаецца, толькі што чуў галасы Яны і Бусліка. Вы не бачылі? Што вы кажаце? Пабеглі. На ноч гледзячы. Вось дыхне слухі. Дзядулечка, добры вечар. Прывітанне, даражэнькі. І дзе ж гэта вы з Янай ходзіце? У нас вельмі важная справа. Вы не ведаеце, дзе наш вялікі венік? Венік? А навошта табе, Буслік, венік? У нас у пакоі поўны парадак. Нам з Янай трэба снег прыбраць. Хой, снег дзе? У двары сцежкі ўсе ж пачышчаны. А нам не для сцежак. Мы снег з кожнага дрэўца змятаем, з кожнага кусціка і з кожнай травінкі. Бусік! Ну ці доўга цябе чакаць? У нас справ шмат. Ой, дзядулечка, прывітанне. Можа, і вы нам дапаможаце? Ага, разам любая справа лепш ладзіць. Пачакайце, пачакайце, а навошта снег з дрэўцаў змятаць? О, як навошта? Ім жа холадна, у іх жа цёплай вопраткі няма. Мы ўжо паспелі некалькі дрэваў ад снегу адчысціць. Стоп, стоп, сябры мае, не трэба гэтага больш рабіць. Ну гэта яшчэ чаму? Таму што снег наадварот ахоўвае расліны ад марозу. Быць такога не можа. Ого, чым большы слой снега, тым цяплей раслінам. Скажыце яшчэ, што снег быццам вопратка для зямлі і раслін. Я сказаў бы быццам цёплая коўдра, і раслінам ні мароз, ні моцныя вятры не страшныя. Вось чаму мішкі ў зімовую спячку адпраўляюць. І не толькі мішкі, многія аматары паспаць зімой хаваюцца ва ўтульным берлагу і спяць пад тоўстым снегам. І прачынаюцца тады, калі пачынаецца вясновы капеш. Менавіта так. У прыродзе ўсё добра заведзена. Вясной ўсё абуджаецца і пачынае расці. Летам ўсё буяе ў фарбах. А восенню час збіраць ураджай. А зімой? А зімой прырода адпачывае. Ай, быццам кладзецца ў спячку. Так яно і на самой справе. Прыродзе таксама трэба адпачыць і набрацца сіл. Яночка, а мы ж снег счысцілі, нібы коўдру раскінулі. Бусічак, пабеглі дрэўцы зноў снегам у ход бач. Не-не-не, час позні, усім трэба адпачываць. А як жа дрэўцы, яны ж змерзнуць. Не хвалюйцеся, мае кветачкі,
за ночь снегу подсыпля, так что и земля, и рослины могут засынать. Тогда мы повинны пожадать им доброй ночи. Так. А я могу и колыханку заспевать. Ой, какие у меня клопотливые, мои любые. Головное, не забудьтеся про тых, кто не лег у зимовую спячку и не полетел у вырой. А вы про птушечек, дядулечка? Про их. Не забудьтеся каждый день покидать у кормушцы почастунок. А я еще и почастунок для знакомых воверочек у парка днесу. Нехай ласаются. Усё правильно. А зараз давайте усіх запросим поглядеть наш цікавый мультфильм. Ой. Куфар чароўны, калі ласка, перанясі у казку. Ну вось. А зараз, деточки мои любые кветочки, бяжите чистить зубки, мыть тварики, а пасля кладитесь у ложечки. И по теплой-теплой ковдры мы будем глядеть самые цікавые сны. И я еще из своих лялек спать покладу. Вот, ты давай хученько зараби. Ну, цудовных усім зимовых снов. Добра ночь, дороженькие. В очки закрываются, сны казки починаються. Да, я тобі допоможу. Довгий день, теплий день, отпливає за облоки. Синій тінь, сонний тінь, отповзає в кут далекий. Збігли зайки всі в рясні, змовкли птушок на насні, і бусли в гнездо сховали свої довгі носи. Баю-бай, баю-бай, вашаняти закривай. Баю-бай, баю-бай, чаняти закривай. По крисе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все похованы под подушки. Спять и мышки, и стрижи, спять машины в гаражи. Так само, Каля, мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, в очах.